72-й дзень супрацьстаяння ў Беларусі. Новыя пратэсты, чарговыя суды і змена меры стрымання для палітвязняў. Галоўныя навіны панядзелка ўжо цяпер падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. СІЗА КДБ пад хатні арышт. Умоўнае вызваленне для палітвязняў. Чаму пашоў Лукашенко на такую нават імітацыю? Таму што ён зразумеў, што толькі грубай сілай, сілавым сцэнарыем вывесці краіну з палітычнага крызіса немагчыма. Взрыв был, такой грохот, и воняло, запах был неприятный, конечно. Страшно было, потому что неизвестно, что это рвануло. Пажар на заводзе беленай цэлюлозы, прычыны і наступствы здарэння. Марш мудрости супраць шэсця за Лукашенко. Акции пенсионеров у столицы. У нас чувство вины перед нашими детьми и внуками. Это наше поколение избрало такого президента. Ужо не ў турме КДБ, але і не на волі. Яшчэ 3 палітвязняў перавялі са следчага ізалятару пад хатні арышт. Пры гэтым з адваката Іллі Салея, паліттэхнолага Віталя Шклярава і медыятаркі Ліліі Уласавай абвінавачванні не знялі. Праваабаронцы па-ранейшаму лічаць іх палітвязнямі. Падрабязнасці зменаў у крымінальных справах Ярослаў Сцешак. Раніцай стала вядома пра перавод пад хатні арышт паліттэхнолага Віталія Шклярава. Дзяржаўныя тэлеканалы з падачай спецслужбаў называлі яго кансультантам тэлеграм-супольнасці «Страна для жизни». Пазней журналістам паведамілі, што пад хатні арышт перавялі Іллю Салея, адваката Марыі Калеснікавай, і Лілію Уласаву. Гэта людзі з каманды банкіра Віктара Бабарыкі, якога ўлады не дапусцілі да ўдзелу ў прэзідэнцкіх выбарах. Атрымліваецца, у камерах пакінулі толькі 7 з 12 удзельников встречи с Александром Лукашенком у следчем изоляторе КДБ. Не знаю, уступки ли это, но в любом случае это свидетельство его слабости. Он нервничает, у него нет хороших ходов, поэтому сейчас он вынужден выпускать политзаключенных. Правда, пока на очень таких условиях неприличных, но он вынужден и он отступает. Адвокат Ліліі Уласавай паведаміў Белсату, што ў яе баявы настрой, а здароўе дома полепшилося. Она не может общаться ни с кем, кроме мужа, с которым она проживает, и со своими адвокатами. Запрещено, как я уже говорил, использовать сеть интернет, отправлять какие-то сообщения. Але гэта хатні арышт. Выйсці на двор нельга, удзельнічаць у грамадскім жыцці нельга. Такія забароны існуюць не для ўсіх. Юрый Васкрасенскі, былы ўдзельнік ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі, які каардынаваў працу зборшчыкаў подпісаў у адным з менскіх раёнаў, цяпер свабодна ездзіць па студыях дзяржаўных тэлеканалаў і заклікае яднацца, каб абараніць дзяржаву. Раней было наадварот. Политические преследования, их быть не должно. Потому что бизнес любит тишину, и инвесторы любят тишину. Васкрасенскі, якога Лукашенко ў СІЗА пасадзіў па правую руку, быў некалі першым сакратаром ЛКСМБ, Ленінскага камуністычнага саюзу моладзі Беларусі. Уваходзіў у бюро ЦК камуністычнай партыі, потым хадзіў па розных грамадскіх арганізацыях, быў дэпутатам Менскага гарадскога савету, уваходзіў у розныя дзяржаўныя камісіі, ды быў дэлегатам усебеларускага народнага сходу. Цяпер дзяржсмі кажуць, што ён каардынуе рэформу беларускай канстытуцыі і прапаноўвае, каго з палітвязняў пераводзіць пад хатні арышт. Из штаба альтернативного кандидата недавно выступал парень. Не глупый парень, я даже не знал, что он даст это интервью. Он полностью раскрывает карты. Воскресенский. Он рассказывает, как они готовились. Не было ни программы, ничего не было, все на эмоциях. Але Васкрасенскага ніхто не ўспрымае як апазіцыянера, кажа палітолог Валерый Карбалевич. Таму гэта толькі імітацыя палітычнага дыялогу з боку Лукашэнкі. Таму што ён зразумеў, што толькі грубай сілай, сілавым сцэнарыем вывесці краіну з палітычнага крызіса немагчыма. Таму што пратэсты працягваюцца, не гледзячы на ўсе рэпрэсіі. Таму што цана, якую даводзіцца плаціць рэжыму за падаўленне гэтых рэпрэсій, вельмі вялікая.
Эксперт тлумачыць, што Лукашенко спрабуе стварыць з некаторых адабраных палітвязняў цэнтр апазіцыйных сілаў альтэрнатыўны Святлане Ціхановскай, каб замест змены ўлады прапанаваць грамадству змену Канстытуцыі. Але расколу не атрымліваецца. Единство непоколебимо, все действуют единым фронтом, и наши требования остаются прежними. Для начала переговоров отставка Лукашенко и освобождение всех политзаключенных. Вызваленне, а не хатні арышт. Ярослав Стешик, Белсат. Падтрымаць беларускі народ і ўзяць удзел у перамовах аб выхадзе нашай краіны з палітычнага крызісу. Гэта Святлане Ціхановскай паабяцалі дэпутаты парламенту Швецыі, што прыехалі ў літоўскую сталіцу з працоўным візітам. Какая нам требуется сейчас помощь на данный момент, это медиация, в котором Швейцария также может принимать участие, также всякого рода помощь студентам, рабочим, гуманитарный коридор. Вот. И я думаю, что нас услышали, нас поддерживают в нашей борьбе за демократическое будущее Беларуси и будут помогать в дальнейшем. На Светлагорскім целлюлозна-кардонным камбінаце адбыўся пажар. Загінула прынамсі адна асоба. За год гэта ўжо другая ахвяра на прадпрыемстве. Падрабязнасці у Анастасіі Русецкай. На целлюлозна-кардонным камбінаце пад Светлагорскам зноў трагедыя. А палове на 11-ю падчас зварачных работаў на рэзервуары сталавым алеем адбыўся выбух і пачаўся пажар. Взрыв был, такой грохот. Вот, и воняло, запах был неприятный, конечно. Страшно было, потому что неизвестно, что это рвануло. Скорее всего, проводились сварочные работы и произошел взрыв смеси. Само таловое масло не горит, а вот именно смесь, может, попала искра. Был хлопок, слышен взрыв, правильно, потому что крышку, которая накрывает этот аппарат, откинула вверх. Лакалізавалі пажар апоўдні. Згодна з папярэднімі звесткамі загінуў 40-гадовы зваршчык падраднай арганізацыі «Белсантехмонтаж» Александр Русинович. Ёсць інфармацыя ад супрацоўнікаў «Белсантехмонтаж» про тое, што зараз кіраўніцтва завода спрабуе спіхнуць усю віну менавіта на таго работніка, які загінуў. Ну а это звычайная практыка для беларусаў. Заўсёды вінаваты той, хто ўжо не зможа сябе абараніць. Гэта другая смерць за год на прадпрыемстве. Улетку прарвала трубаправод. Гарачай тэхналагічнай вадкасцю абліло двоих рабочих. Один з іх ад апёкаў памёр. Это уму непостижимо. А что дальше будет? Это до каких пор этот завод будет работать, и что у нас каждый раз на этом заводе смерть какая-то? Людзі ўжо ў горадзе просто кажуць, што гэта завод забойца. Як можа афіцыйны завод, які прапрацаваў некалькі месяцаў, яшчэ года не папрацаваў, так? У іх усё развальваецца. Завод неаднаразова трапляў у цэнтр скандалаў. Спачатку будаўнікі паклалі неякасны кабель, затым прадпрыемства запоўніла наваколле невыносным смуродам, а ў адным з цэхаў абваліўся дах. До настоящего времени этот завод не вышел на проектную мощность непрерывного цикла. В сентябре месяце 2 недели он стоял на реконструкции. И мы видим, что вот после реконструкции получаются вот такие все дела. Сімвалічны запуск абсталявання ліній для вытворчасці сульфатнай беленай цэлюлозы на камбінаце ў Светлагорску сёлета ў сярэдзіне лютага зрабіў Александр Лукашенко. Дурно пахнущих и прочих запахов нет, и прочее. У вас все по экологии нормально. Мы бы не подписали акт ввода. И Минприроды, и Минздрав, вот они подписаны. То есть нет вопросов? Нет проблем. Очень часто ванизмы стоят в этом городе, просто невозможно дышать. Я сама много раз звонила по поводу всего этого. Ну, на что нам просто отвечают, ваша заявочка принята, и это ужасно. Порой до такой тошноты, до рвоты приходится, что обычно это по ночам, и рано с утра. Нам ходить с этим запахом, гадость. Очень часто запахи эти, вплоть до тошноты, у детей головы кружатся, болят. Завод беленай сульфатнай цэлюлозы на Светлагорскім цэлюлозна-кардонным камбінаце будавалі некалькі гадоў з дапамогаю крэдытаў кітайскіх банкаў, кітайскія падрадчыкі ды рабочыя. Праз супярэчнасці кантракт быў скасаваны. Завяршалі працу беларускія падрадныя арганізацыі. Анастасія Русецкая, Белсат.
Бацькі перамаглі фашызм, мы пераможам Лукашэнку. З такім, між іншых, плакатам пенсіянеры зноў выйшлі на шэсце ў Менску. Ужо трэці раз. Падтрымаць марш мудрасці прыйшлі таксама медыкі і студэнты. Але пратэставалі сёння не толькі яны. Ірына Дорофейчук. Два марша пенсіянераў, незалежныя і праўладныя, прайшлі сёння па адным праспекце, пачаўшыся на плошчы Незалежнасці. Марш пенсіянераў за перамены праходзіць у Менску ўжо трэці панядзелак запар. Першы раз сталыя людзі выйшлі 5 кастрычніка, каб падтрымаць студэнтаў. Сённяшняя акцыя мела назву «Марш мудрасці». Во-первых, у нас чувство вины перед нашими детьми и внуками. Это наше поколение избрало такого президента. Обидно, что такое происходит. Обидно. Просто очень сложно оставаться в стороне, особенно когда ты видишь, что выходят пенсионеры, бабулечки и дедулечки, у которых, я понимаю просто, что у меня намного больше сил идти, и я хочу их поддержать. Обстановка здесь, я гораздо хуже себя чувствовала, когда сидела дома, а теперь я помолодела душой. Долучилася до маршу і Ніна Багінская. Удзельнікі маршу мудрасці дайшлі да плошчы Якуба Коласа. Паралельна з маршам мудрасці на другім баку вуліцы, а часам і па праезнай частцы ішоў праўладны марш. І калі бел-чырвона-белую калону сустракалі воплескамі і сігналамі, то ў праўладных мітынгоўцаў шэсце прашло значна цішэй. На праўладны марш людзей зноў звозілі з розных рэгіёнаў. Калоны транспарту і аўтобусы, з якіх выгружалі чырвона-зялёныя сцягі, заўважылі ў розных месцах сталіцы. Праўладны марш скончыўся на плошчы Перамогі. Акцыі пенсіянераў, якія падтрымліваюць перамены, ладзіліся не толькі ў сталіцы. Маршам прайшлі пенсіянеры ў Берасці, і ў горадні. У Гомлі пенсіянераў затрымлівалі. Пратэставалі сёння не толькі пенсіянеры. Працягваюцца акцыі салідарнасці студэнтаў. У галоўным корпусе БДУ каля сотні маладзёнаў узялі ўдзел у акцыі пратэсту супраць гвалту і супраць новага законапраекту пра пазбаўленне стыпендыяў за 10 гадзінаў прагулу. Студэнты эканамічнага універсітэту і акадэміі мастацтваў сталі ў ланцугі салідарнасці. У педагагічным універсітэце пратэставалі супраць звальнення выкладчыка, а ва універсітэце інфарматыкі і радыёэлектронікі падтрымлівалі студэнта, пакаранага арыштам. Зладзілі чарговую акцыю і студэнты лінгвістычнага універсітэту. Ребята стояли с листочками, на которых написаны имена, в поддержку тех, кто сейчас получил 10 суток, 13 суток наши студентки получили. Падчас суботняй акцыі затрымалі прынамсі 8 студэнтаў лінгвістычнага універсітэту. Частку з іх ужо пакаралі сотнямі арышту. Мы ходим на марши, митинги, и, к сожалению, нужна побольше поддержка именно активного населения. За жизнь для нас, более лучшую за жизнь для наших родителей. Я надеюсь, мы этого добьемся, и я категорически осуждаю такие силовые методы. Спыняць акцыю солідарнасці студэнты не збіраюцца. Ірына Дорофейчук, Белсат. Менш штрафаў, больш арыштаў. Беларускія суды ўзмацнілі пакаранне для тых, хто выходзіць на мірныя акцыі пратэсту. Цяпер пад ударам апынуліся студэнты і журналісты незалежных медыяў. Апошнім не даюць выконваць прафесійныя абавязкі, прыпісваючы удзел у акцыях і непадпарадкаванне міліцыі. Хрысціна Чарняўская. Суд Ленінскага району сталіцы пакараў 13 сотнямі арышту за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве актывістак з адзіночання беларускіх студэнтаў Настасію Сухарчук і Настасію Крывашееву. Затрымалі іх ужо пасля суботняй акцыі студэнтаў, калі тыя выходзілі з кавярні. У абоіх гэта першае адміністратыўнае парушэнне, таму гэта вельмі дзіўна, што адразу 13 сутак і гэта адзін пратакол. Таму вельмі дзіўна, што 13 сутак, таму што часта даюць 13 сутак, калі там 2 пратаколы за супраціў, напрыклад. Як паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна», у суботу затрымалі больш за 50 чалавек. У асноўным гэта ўдзельнікі студэнцкага маршу. Сённяшнія вырыкі ў дачыненні маладзёнаў абурылі іхных сяброў.
Гэта ўсё ж такі наша канстытуцыйнае права выказваць сваё меркаванне. Гэта першае. Другое, ніякіх гвалтоўных дзеянняў студэнты не робяць. Вось людзі, якія проста выйшлі, пахадзіць, пастаяць, не прадстаўляюць грамадскай небяспекі. Я не разумею, навошта іх затрымліваць, і в любой нармальнай краіне хутчэй за ўсё іх бы не затрымлівалі. Паводле Міністэрства ўнутраных спраў на нядзельных маршах па ўсёй краіне затрымалі 280 асобаў, 215 з іх у Менску. У іх ліку аператар тэлеканалу «Белсат» Алесь Любянчук. А 14 гадзіне ён перастаў выходзіць на сувязь з калегамі. Затрымання Алеся я даведаўся з тэлеграм-каналу, і то нават не было дакладнай інфармацыі, што яго затрымалі. Суд Кастрычніцкага району пакараў Алеся 15 сотнямі арышту, быццам бы за непадпарадкаванне супрацоўніка міліцыі. Максімальныя тэрміны адміністрацыйнага арышту 15 сотняў атрымалі працаўнік газеты «Беларусы і рынак» Артём Майораў, фотограф Тутбай і Белапан Вадзім Заміроўскі і журналіст Белапан Усевалад Зарубін. Журналістцы онлайнер Дар'і Спевак прысудзілі 13 сотняў зняволення. Іх судзілі адразу паводле 2 артыкулаў: удзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве і непадпарадкаванне. Улады робяць все магчымае, каб нашы калегі не здымалі акцыі, якія праходзяць у Мінску і ў іншых гарадах, каб калегі не асвятлялі вось гэтыя пратэсты, якія працягваюцца па нядзелях і ў іншыя дні. Спачатку журналістаў затрымлівалі і адпускалі, пасля пачалі затрымліваць, складаць пратаколы і адпускаць. Апошнія выходныя паказалі, што цяпер уже не адпускаюць. Цяпер за кратамі утрымліваюць 9 журналістаў. Беларуская асацыяцыя журналістаў ад дня выбараў зафіксавала 292 выпадкі затрымання працаўнікоў незалежных медыя. БАЖ заклікае падтрымаць нашых калег падчас масавых мерапрыемстваў, пускаць да сябе дадому, каб даць магчымасць бяспечна зрабіць фота і відэа пратэстаў, а таксама дапамагаць заязджаць па сканчэнні акцыяў. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Некалькі дзён у ізалятары, псіхалагічны ціск з боку міліцыі і 810 рублёў штрафу. Гэтак адгукнулася для нашай калегі Ларысы Шчараковай асвятленне падзеяў у Гомлі. Насамрэч, я уже давно не называю гэта судом. Гэта працэдура, такая нейкая судовая працэдура, она была вытрымана. Вось, загадзя было вядома гэтае рашэнне. І інакш быць не магло, таму што, як вядома, суддзі прызначаюцца асабіста Лукашэнкам, таму яны, натуральна, асабіста яму і падпарадкоўваюцца. Гаворка пра стрым 30 жніўня, які наша калега вяла з акцыі гомельцаў, якія пратэставалі супраць фальсіфікацыі выбараў. За працу без акрэдытацыі Ларыса Шчаракова атрымала штраф, хаця раней за гэтую ж акцыю міліцыя ўжо двойчы складала пратакол за нібыта ўдзел у ёй. За апошнія 2 месяцы журналістку 4 разы змяшчалі ў ізалятар, дзе яна агулам адбыла 4 дні. Раней улады спрабавалі забраць у Ларысы Шчараковай непоўнагадовага сына. Нашы гледачы пачалі заўважаць, што падчас прагляду праграмаў і стрымаў Белсату нечакана з'яўляецца рэклама БТ, УНТ, а часам і расійскіх прапагандыстаў. Чаму так адбываецца, высвятляў Кірыл Смяглікаў. Которые жгут автомобили, покрышки нападают на правоохранителей с заточками, с источным газом. Такую рекламу побачили наши гледачи, калі захотели поглядеть выданне программы «Давайте разбираться». А гэткая нечаканасць была перед выданнем объектива от 17 кастрычніка. Только логотип, студия и вядоўца с Беларусь-1. На вашем YouTube-канале ідзе реклама БТ пра сілавыя структуры з рэпартажамі ад чыноўнікаў з прымяненнем агнястрэльнай зброі. Навошта гэтая реклама перад кожным вашым роликам? Ці гэта фейк, ці прыбярыце? Практыку рэкламавацца на нашых праграмах БТ вядзе ўжо некалькі месяцаў. І з нашых назіранняў вельмі падобна, што з таго часу, калі на беларускае тэлебачанне запрасілі адмыслоўцаў з Russia Today, якія замянілі журналістаў, што звольніліся на знак пратэсту супраць выбараў. Вельмі дрэнна, калі яны шукаюць свайго гледача ў нас, але можна толькі сказаць дзякуй Белтэлерадыёкампаніі за тое, што сваёй рэкламай і манетызацыі на нашым канале яны выплачваюць штрафы і тэхніку для нашых журналістаў. Таму малайцы няхай працягваюць. Рэкламу Белтэлерадыёкампанія набывае і на роліках папулярных замежных блогераў, якія абмяркоўваюць тэму пратэстаў у нашай краіне. БТ и еще второй ОНТ. ОНТ-то. Да, они таргетируются на меня в Ютубе, и в рекламных паузах, там внутриютубные рекламные размещения, они размещают у меня свои передачи.
То есть я так понимаю, что белорусское телевидение настолько никто не смотрит, в Беларуси никто ему не доверяет, что они для того, чтобы кто-то смотрел, они у меня размещают рекламу. Максим таксама спрабаваў унутры ютубнымі інструментамі заблакаваць БТ, але не ўдалося. Яны абыходзяць захады і рэкламуюцца на іншых роліках блогера. Аўтары ж Белсату ставяцца да такой рэкламы хутчэй іранічна. Это уникальная ситуация, калі беларускаму гледачу можна адразу мець два прыклады, да, два варыянты параўнання. То есть як можна беларусу рабіць тое, што глядзіцца з задавальненнем і з цікавасцю, і тое, што, ў прынцыпе, глядзець цяжка. То есть, з аднаго боку, хлусня і тое, што льецца вушы, там, невядома што, з другога боку, там, якасны контент. То есть, аднымі і тымі ж ручкамі беларускімі можна адначасова рабіць дзве абсалютна супрацьлеглыя рэчы. Пакуль жа рукамі і намаганнямі нашых бясстрашных журналістаў мы пастаянна ў трэндах беларускага ютубу. Так, апошні нядзельны стрым мае больш за 500 000 праглядаў толькі за сотні. І такія перамогі ў нашай каманды штотыдзень. Кірол Смяглікаў, Белсат. Гэта былі ўсе навіны ў аб'ектыве. Больш актуальная інфармацыя шукайце ў нашым тэлеграм-канале Белсат. Эфір жа працягне размова Уладзіміра Мацкевіча. У сённяшнім выданні разважанне пра дальнабачнасць ультыматуму Святланы Ціханаўскай. Не пераключайцеся.